У Гомелі ўзнагародзілі мужчыну, які выратаваў з пылаючай кватэры двухгадовую дзяўчынку. За праяўленую адвагу ён атрымаў грамату, памятныя падарункі, а таксама пісьмо з падзякай і сувеніры МНС. Пажар у доме нумар 19 па вуліцы Фадзеева адбыўся 31 ліпеня. Яшчэ да прыбыцця выратавальнікаў звычайны прахожы 34-гадовы Вячаслаў Барашкоў вынес з кватэры дзіця. Пашоў туда ўжо, каб несмотря ні на што. Пошел, чтобы спасти хоть там уже не на минуты, а на секунды уже шло время, потому что дым едкий был такой, что и жарко, очень сильно жарко было, как бы дверь была горячая, ручка. Ну, как бы так даже не думал, честно, о своем здоровье, как бы хотел спасти как бы девочку, потому что видел, что маленький ребенок. Вячаслаў Барашкоў па прафесіі зваршчык. Гэты дзень быў для яго выхадным. Праходзіў міма, калі заўважыў дым з вокнаў. З-за моцнага задымлення не змог зайсці ўнутр і проста клікаў людзей. Раптам пачуў голас дзяўчынкі. Мужчына шукаў дзіця на вобмацак, узяў на рукі і вынес на свежае паветра. Затем быў ребенок передан работникам скорой медицинской помощи. На сегодняшний момент с ребенком все в порядке, она выписана из больницы. Хорошо, что все хорошо заканчивается. Нам очень важно, что на самом деле есть граждане, сознательные граждане, которые не пройдут мимо беды своих соседей, односельчан, и спасут жизнь. Означил, что мужчина дзейнічаў не одиночку. Инши сведка здарэння участковый милиционер вытягнул с кватэры дзядулю дзяўчынкі, які не мог перасовываться самостойно.